без незалежнасці не будзе сапраўднай Беларусі. Глядзі, Васіль Быкаў. Ты падумай толькі, а? У Мінскі в 2020 году зафарбоўваюць Васіля Быкова. Алесь Пушкін, выбітны беларускі мастак і палітвязень. Як выміраючы воін, правёў рукой по полотну, і людзі, убачыўшы ў гэтым знак, паднялі і пашлі. Правда? Мы сопротивляемся этому брутальному режиму диктатуры Лукашенко артом, искусством, танцами, плакатами. И я думаю, что в этом весь мир нам рукоплещет, потому что мы ни разу не поломали ничего. На гадавіну забойства даём яму апошняе слово. Вочы гэтыя, это вельмі вялікі синоним. Поглядзі, я постараўся передать тут столькі вот боли гэтай, столькі это клопоту, столькі трывогі за Беларусь. Слова пра каханне, сілу мастацтва, незалежнасць і нялёгкі, але светлы шлях да свабоды. В Беларусі ёсць прэцэдэнт. Хата на вуліцы Горнай, 4, мястэчка Бобр, дзе 23 года кожны дзень вісіць сцяг. Прэм'ера дакументальнай стужкі «Апошнія словы». У пятніцу о 20 гадзіне паводле Менску.